Вітаем. Привіт. Гэта Кацярына і Наталля. Мы рыхтуем спецыяльны сезон праваабарончага падкаста «Вясна прыйдзе». Цягам 10 эпізодаў мы даследуем гісторыю праваабаронцаў і паразмаўляем пра уразлівыя групы. Навошта адны людзі дапамагаюць іншым? Адкуль ідзе прага да справядлівасці? Хто агулам належыць да уразлівых груп? Што гэта такое? І якое ў іх становішча? Государству выгодно сажать таких женщин. Государство даже не дает шанса им как-то исправиться. Вон, пустые дома, иди и живи в них. Шукайте и слухайте подкаст «Вясна прыйдзе» на зручных вам пляцоўках YouTube, SoundCloud, Spotify, Google и Apple подкасты, а так само CastBox. Подписывайтесь, каб атрымліваць паведамленні пра новыя выпускі. А таксама шукайце абвесткі на сайце праваабарончага цэнтра «Вясна» і ў яго соцсетках. На жаль, нашыя матэрыялы прызнаны экстрэмісцкімі. Дбайце пра сваю бяспеку. А яшчэ мы шукаем новых герояў. Калі вы хочаце распавесці сваю гісторыю, як вы сутыкнуліся з парушэннямі правоў, то напішыце нам пра гэта. Будзем чакаць на кантакт.